у Беларусі ніколі не было слова вышиванка. Ёсць, канешне, сэнс у арнаментах, ён быў. А прикинь же еще кто-то даже себе татуировки эти делает. Так, що ж ви робіце? Мало людей такія, як я. У мяне, напрыклад, кожны строй мае пад сабой пашпарт. Людзі, у нас акрамя слуцкіх паясоў ёсць яшчэ столькі ўсяго класнага. 250 злотых, дорага. Атрымала хімію, пайшла, адздымалася. Муж мяне просто, выносіў на руках у прыбіральню. Ветер дальний чуть колышет травы. Нічога, што я так шмат гавару? Если мне нужно что-то узнать о историческом костюме, то мне есть у кого спросить. И сегодня будет у вас возможность спросить об этом. У человека, который, наверное, едва ли не лучший в своей сфере. Потому что Катя Водоносова – это человек, который понимает все о природе белорусского костюма. Это то, в чем я, честно скажу, не силен. Хоть я и сценограф, хоть я и художник по костюмам, но тем не менее я так не понимаю, и у меня поэтому возникает куча вопросов к ней о том, что вообще нам это дает. И вообще, нужно ли нам изучать старый костюм. А помимо этого она занимается реконструкцией, и это исторической реконструкцией, и это тоже тема, которая... это такие детские игры для взрослых. Причем детские игры, которые завораживают, потому что я этим занимался в детстве. И сейчас, когда я вижу, как взрослые увлеченно этим занимаются, я их очень хорошо понимаю, потому что оторваться от этого невозможно. Поэтому Катя Водоносова у меня сегодня в гостях. Прывітанне! Добрый дзень! Добрый дзень! Присаживайся. Дзякуй вялікі. Божа, як прыгожа, як свежо, як пахне часныком і пармезанчык. Дзякуй вялікі. Я обожаю есці, калі не я сама гатую. А готовить не любишь? Удивительно. Я як бы люблю, але я раблю гэта настолькі часта, што ўжо гэта перавышаю сялякія ліміты. Особенно, когда два подростка дома. Скажи мне сначала, как ты питаешься вообще? По-рознаму. По-рознаму. Правда, таму што я насамрэч ем усё. І люблю, па сутнасці, усё. Можа быць, не вельмі люблю тушаную капусту. Ад гэтага пакутаю пошчы, таму што тут бігос, это некая нацыянальная рэлігія. Вось. Але паколькі ў мяне двое дзяцей, у мяне яшчэ у мужа дыябет першага тыпу. І трэба вельмі так... разбачліва і абачліва падыходзіць да кожнага прыёма ежы, плюс я сапраўды вельмі шмат гатую. Таму, у прынцыпе, я ніколі не замарочваюся з тым, што хачу я больш замарочваюся з тым, это моя история тоже. Што калі ты прыходзіш у краму, а робіш гэта вельмі часта, то гэта агромністая задача. Ты думаешь, господи, плов мы ели, суп мы ели, курицу мы ели. Это ты мне рассказываешь мою историю моей жизни? Давай, пока не остыло. Гэта у нас макарошки с цукінямі. Очень нежно. Гэта нектар и амброзия. Класс. Вот для меня исторический костюм – это некая опора для фэшн-индустрии. Например, мы дружили с Вивиан Вествуд. И я помню, как у нее вдруг появились ноты такого британского средневековья. Она прям профили, ты прям чувствуешь, откуда это взято, да? Так. И для нее это всегда было вдохновением. То есть разные периоды, как, собственно, и для многих. Так. У нас нету фэшн-индустрии. Но есть исторический костюм. И вот получается так, что нам применить оттуда элементы, нам их некуда применять. Куда нам деваться-то с этим? Так, праблема нават яшчэ больш глыбокая. Справа ў тым, што гісторыя касцюма беларускага, яна насамрэч вельмі слаба даследаваная. У нас ёсць кніжкі, якія так і называюцца «Беларускі касцюм», «Жаночы і мужчынскі». Ёсць кніжкі па традыцыйных строях, з імі неяк прасцей, таму што гэта ўжо этнаграфія, 19 стагоддзя і ўсё такое. А вось што тычыцца гістарычнага касцюма, я часам гэтыя кніжачкі чытаю і просто
просто я, выбачаюся за свой сленг, офигеваю, потому что там такое бывае написано, что просто ты, ну, думаешь, як? Люди, что ж вы робіце? Там які-небудзь, асабліва, калі справа тычыцца 90-х гадоў, вось все гэтыя на падставе нейкіх археалагічных знаходак работы. Там ввогуле бывае такое, што ў пахаванні мы знаходзім пластыкавыя скроневыя кольцы. Цэлафанавыя. Ты думаеш, ё-маё, якія цэлафанавыя кольцы. Вось. Таму, канешне, вось гэтае пытанне пераймальнасці, яно вельмі складанае. Але ёсць у гэтым і нотка, можа быць, надзеі, таму што насамрэч мода — это такая штука, якую прыдумалі не зараз, не тут. Яна існавала заўсёды. І яе заўсёды пераймалі. Адныя сацыяльныя слаі ў другіх, адны часы штосьці бралі ў другіх. І я лічу, што для беларусаў, якія займаюцца гістарычным касцюмам, гісторыяй моды, гэта ўвогуле вельмі такая натхняльная гісторыя. Я выбачаюсь за тавтологию. Да, понимаешь, получается, что мы непрагматично поступаем. То есть мы это можем изучать, а что с этим делать, куда это применять, непонятно. Я ношу. Ну ты да, так понимаю. Но ты же не создала, например, там, коллекции и так далее, так далее. А хотелось бы, потому что... Так, я разумею, у мяне ёсць, вось, напрыклад, сёння я в сукеначцы, якую я зрабіла, дзякуй, на падставе беларускай традыцыйнай мужчынскай кашулі, вышыўка з мужчынскай кашулі ўзятая. Вось. І гэта можна неяк браць, гэтым можна карыстацца, і я бы хацела, можа быць, гэтым займацца. Але праблема ў тым, што мне страшэнна цікава даследаваць тое, што было. То бок, любы строй, які я ствараю, я не проста адмалёўваю там эскіз і потым аддаю на аутсорс яго каму-небудзь. Мне страшэнна цікава рабіць гэта самой. А гэта контрпрадуктыўна, таму што ў мяне на які-небудзь строй можа сысці некалькі месяцаў працы. Конечно. Вось. І плюс, вось я ўжо 2 гады нашуся з прапановай і кажу, давайте зробім дэфіле. У мяне ёсць больш за 20 строяў розных эпох. Ад 11 стагоддзя да 20-го. Кожны мае пашпарт строю. Всё там па крыніцах зроблена як трэба. Дайте мне мадэлек, дайте мне пляцоўку. І все кажуць, о, это так сложно, может быть, когда-нибудь потом. Просто часам люди нават не разумеюць, што я ад іх хачу, што я хачу ім прапанаваць, што я маю. Так, может, ты не объясняешь? Ну, не ведаю. Мне часам мы зараз скатываемся в такую трохи пессимистычную мелодыю, лейтмотыў. Мне падаецца, што часам многія тыя, хто працуюць там, я не ведаю, з мастацтвам, з модай, etc., яны бяруць нашыя вось гэтыя скілы, нашыя мікраскопы і забіваюць імі цвякі. Вось. Ну, як ёсць, так ёсць. Адзіны выхад з гэтай сітуацыі я бачу ў тым, каб адукоўваць. І нейкія зрухі ёсць, праўду. Хаця ў першую чаргу яны тычацца чамусьці, відавочна чаму, традыцыйнага строя. Ну, вось тое, чым я займаюсь, самае зараз такое прыбытковае патэнцыйна, гэта рэканструкцыя беларускіх народных строяў, традыцыйных. Але паколькі гэта ўвайшло ў моду, а я не люблю. Я займаюся модай і не люблю быць моднай. Вось. Мне не вельмі падабаецца рабіць тое, што робяць зараз шмат людзей. Ну, вось, напрыклад, вельмі модна зараз замаўляць розныя фіглі-міглі з традыцыйным беларускім каларытам. Тое ж самае гарлячкі. Вось тое, што на мне ёсць. Хаця, насамрэч, гэта не беларускі традыцыйны аксесуар. Ён быў характэрны толькі для адной мясцовасці, Веткаўшчыны, у прыватнасці вёска Неглюбка ў першую чаргу. А на тэрыторыі астатняй Беларусі ён не распаўсюджаны. Але паколькі яго лёгка зрабіць, на ім можна зарабіць, то, ну, як бы, ён зараз ужо пайшоў у нас. Почему из этого не создана вот такая как бы индустрия? Ведаеш, зараз я тое, што назіраю на фестывалях розных у Польшчы, насамрэч тут індустрыя створаная. У палякаў? У палякаў яна ёсць. У беларусаў гістарычная рэканструкцыя гэта больш такое элітарнае хобі было, таму што яно вельмі дарагое насамрэч.
это, ну, мало людей такие, як я, якія будуць замарочвацца над кожным Ой, я шоўчыкам і самі помню даже себе эти, шыць. когда делали как кольчуги, ну, то настоящие, Так. ты смотришь и понимаешь, что это Сядзіш і труд невероятный. пляцеш так паўгода адну кальчугу. Вось. І тут таксама ёсць аптымістычны нейкі складнік, таму што я вось недавно, калі паўсталі гэтыя экзістэнцыйныя пытанні, што штучны інтэлект заменіць на ўсіх, я думаю, фігу, мяне штучны інтэлект не заменіць. Нет, это другая Я могу штука. вышить, пошить, все, что хочете могу, а штучный интеллект за мяне не пашые, не вышые. І я без працы, напрыклад, не застануся ніколі. Таму што я гляджу на тых людзей, якія робяць, напрыклад, штосьці на продаж, і гэта цалкам такая окей гісторыя. Вось, іншая справа, што мне гэта не вельмі цікава, таму што вось для мяне самы галоўны чыннік гістарычнай рэканструкцыі, самы галоўны вот просто вот такая, я выбачаюсь, аргазмічная частка — это навуковае даследаванне. Калі ты перад тым, як штосьці стварыць, ты капаеш. То бок у мяне, напрыклад, кожны строй мае пад сабой пашпарт. Это тое, чаму мяне навучыла беларуская гістарычная рэканструкцыя. Таму што ў Польшчы такога няма. Ты можаш прыехаць, я не ведаю, вікінгам в рагатым шлеме, і табе ніхто і слова не скажа. Вось. А ў нас, калі ты прыязджаў, ці Должен иметь прыязджала, основу, да? так, на фестываль, арганізатар фестываля мог падысці, взять тебе за спадніцу, прыпадняць спадніцу і паглядзець нават не на твае ногі, а на твае швы, ці зробленыя яны ўручную. Вось, і гэта мне дало вельмі класную базу, і я люблю гэтым займацца. Мне падабаецца вычытываць, што вот там у якім-небудзь 1589 годзе нейкага там купца абрабавалі на дарозе з Чыгірына там да Полацка і спёрлі ў яго 8 кашуль кёленскага палатна. Это значит з Кёльна, тонкіх. Вось, і мне гэта все страшэнна падабаецца. Вось, мне была... Нічога, што я так шмат гавару? Не-не-не, да, мне, наоборот, интересно. Добра. Мінулым годзе, 2 гады у мяне была программа на Белсайце, называлася «Нітка зорка». Я там была і костюмеркай, і навуковай кансультанткай, і сцэнарысткай, і актрысай, там, і швачкай, і прыбіральшыцай. Вось. І для таго, каб зрабіць кожны выпуск, ну, па-першае, мне патрэбны быў кожны раз новы строй. І это была штось уже нездаровае, таму што кожныя 2 тыдні я, як канвеер, шыла новы строй, мяне не бачылі там ні дзеці, ні радня, ніхто. Вось. Але пад строй, ну, то бок, як звычайна бывае, вот хочаш ты зняць фільм, у тебя ёсць ідэя, і ты яе апрацоўваеш, потым там сустракаешся з мастакамі, з нейкімі там... Консультантам. Так, а ў мяне ўсё танчыла ад строю, які я маю. Таму што праграма як бы пра шытво, пра гістарычную рэканструкцыю. І ў гэтым быў мой праклён і вельмі вялікая цяжкасць. Таму што, вось, напрыклад, пашыла я класны, суперкруты, супердарагі строй, магнацкі, на цётку ў другой паловы 17 стагоддзя. Ён вот як Д'Артаньян і 3 мушкетёры, як Міледі. Не, бардовы — это першая палова 17. Ён такі блакітны, з такім гарсетам, як бронекамізэлька, весь утыканы фішбінамі. Я аб гэтыя фішбіны зламала там пазногці, зубы і ўсё на свеце. Вось. І ёсць у цябе гэты строй. І ты хочаш яго паказаць, таму што ён не столькі прыгожы, але ён цікавы, як ён зроблены. Але табе трэба знайсці нейкага гістарычнага персанажа з гісторыі Беларусі, які канкрэтна падыходзіць пад гэты строй, увязаць гэта ўсё пры надзвычай абмежаваных сродках, пры адным толькі акцёры, вось, і разыграць гэта ўсё як бы... знайсці лакацыю на Падляшшы. Вось. І это была задача са 100-500 зорачкамі. І вось, напрыклад, каб гэты магнацкі строй мне паказаць, мне прыйшлося лазіць у арыгінальныя метрыкі 17 стагоддзя. Таму што, я думаю... Вялікае княства Літоўскага. Так. Таму што за жанчына? Рэальны гістарычны персанаж. Жанчын у нас увогуле вобмаль, іх амаль не захавала гісторыя. І вось я знаходжу нейкую цётку,
Беларусю, которая падыходзіць. Там яна з Гербакопец, з Хаткевічаў. Я лезу туды, каб зразумець, дзе яна нарадзілася, таму што я не магу напісаць той сцэнар, дзе штосьці будзе прыдумана. Мне трэба зрабіць так, каб... яшчэ трэба ўвязаць з якой-небудзь суперважнай гістарычнай датай, каб можна было на Ютубе плашки проставить, кшталту там вызволения люди даже, зрители даже не представляют, что стоит за этим, то, что они посмотрели какую-то короткую программу, да, а что стоит за всем этим, они даже не представляют. Так. Еще и сколько знаний, сколько опыта, сколько попыток как бы раскопать это все. Это невероятная история. Какие мечты в этой сфере? Что тебе вот хочется? Я бы хотела, чтобы что? Каб беларусы разумелі каштоўнасць таго, што яны маюць. Это можа быць вельмі такія высокапарныя словы, але насамрэч у нас ёсць агромністы скарб, якім мы не ўмеем карыстацца. І гэта калі ў плане традыцыйнага строю мы пакрысе падбіраемся да таго, каб яго шанаваць і цэніць, то ў плане гістарычных строяў гэта проста нейкае выпаленае поле, прорва, і ніхто не ведае, што з гэтым рабіць. Знаешь, я заметил, что когда... То есть я как-то получилось так, что с детства я понимал, что такое слуцкие поясы. Я понимал, что это за раритет. Да? И при этом я понимал, что у абсолютного большинства людей нет вообще представления, что это. Что это невероятная работа, что это безумная работа, которая... И люди такие, типа, и они представляли себе вот эти льняные... Там, так. И ты понимаешь, что почему не дорассказали, да? Почему? Ну, па-першае, пачнем з таго, што ў Беларусі амаль не засталося слуцкіх паясоў. Хаця, як не дзіўна, у Польшчы ёсць адзін дзядзенька, паляк, які рэканструюе слуцкія паясы, прадае іх, вельмі класна робіць, але ён ездзіць у Беларусь, ездзіў, зараз ужо не, і казаў, што ў Беларусі больш ведаюць пра слуцкія паясы, чым у Польшчы, як гэта не дзіўна. Вось. Але яшчэ цікава тое, што, напрыклад, да 18 стагоддзя на тэрыторыі Беларусі не насілі слуцкія паясы. Это ўжо цалкам такая мадэрная гісторыя. І да слуцкіх паясоў магнаты, у нас, по-моему, только сохранились фрагменты в музее. Так. Але да гэтага часу магнатэрыя, шляхта насіла паясы вязаныя вельмі цікавым спосабам, які называецца спрэнг. У беларускай традыцыі пляценне на сцяне. Ён называецца, это калі тебе такая рама, і ты стаіш і пераплятаеш нітачкі. У ім няма як бы утка, то есть калі ты штосьці парушыш, ён распусціцца. І это была страшэнна дарагая гісторыя, хаця насамрэч самыя старажытныя находкі, зробленыя ў гэтай тэхніцы, сягаюць у эпоху неаліту яшчэ, то бок это супер старажытная штукенцыя і сустракаецца ў беларускіх традыцыйных строях. І мне заўсёды вельмі крыўдна за гэта ўсё, што вот у нас ёсць нейкі такі эрзац, кавалкі слуцкіх паясоў, пра якія кажуць, што вось гэта, маўляў, нашая гісторыя. Люди, у нас, акрамя слуцких поясов, есть еще столько всего классного. А я бы хотел, чтобы я мог это в виде современной одежды, да? Потому что те же украинцы, они в области одежды сейчас делают невероятные вещи, невероятные просто. То есть они в очередной раз опять умоют Европу, уйдя в какой-то сфере далеко. Так. То, что произошло с шубами, например, я был просто поражен. Сейчас нельзя, и неэтично из натурального меха что делать? Они покупают шубы у населения, распарывают их и создают новые модели. То есть они не убивают животных, но шубы есть, да? Так. И это просто уже красивая история. Так. И когда ты видишь продукт этот, ты такой, ё-моё. Тут праблема палягае яшчэ на тым, што беларусы ў эміграцыі, у Беларусі таксама спрабуюць вось у штосьці такое гуляцца. Але у нас часта няма вось гэтага, па-першае, стартавага капіталу, а па-другое, няма разумення вось гэтых усіх эканамічных працэсаў. І часта гэта ўсё не перарастае ўзровень, я не ведаю, пляцення з саломкі і пляцення гарлячак. Для мяне было проста недаўно шок. Мне быў адзін вучань, які спрабаваў зрабіць сабе строй.
хадзіў да мяне, хадзіў, потым так нічога і пашыў, ну ладно, неважна. І ён мне кажа, я вот буду таксама поеду на майстар-клас у Варшаву па пляценні гарлячак, хлопец, дарэчы. Вось, я кажу, класна, супер, он кажа, 250 злотых, дорага. Я думаю, ёкала мене. Ну, то бок, мне, каб вось гэту штуку стварыць, 2 гадзіны трэба. І гэта ж, можна так. І тут пытанне не ў тым, што хтосьці зарабляе грошы, на здароўе. Это крутая гісторыя. Праблема ў тым, што шмат хто не перакрочвае вось гэты ўзровень такога, як бы, взяў ты шыдэлак і звязаў такую буйна-ячэістую сетку, і потым прадаеш гэта як беларускія традыцыйныя строі. Вось, у гэтым праблема. А калі рабіць всё якасна, то это доўга і дорага. Слова вышыванка, яно ж не беларускае. У Беларусі ніколі не было слова вышыванка. Вось, это прыйшло з Украіны. І мне падаецца, што ў гэтай сувязі было бы класна, это такія мае вільготныя мары, украінцы вельмі шчыльна і класна занялі вось гэтую нішу традыцыйнага строю. І вельмі цяжка будзе з гэтым штосьці зрабіць, да і не трэба нічога. Обратите внимание, какие они сейчас делают эти вышиванки. Так, это невероятное просто. Але разам з тым у нас ёсць тое, што яшчэ ніхто па сутнасці у масы не ўвёў, не выкарыстаў. Гэта акурат строй гістарычны. І гэта можна вельмі класна абыгрываць, гэта можна насіць. Просто што я адна спрабую гэта рабіць, але патрэбны цэлы кангломерат людзей, якія могуць гэта ўвесці ва ўжытак. Чтобы это стало неким движением, да. Напрыклад, те ж самыя паясы, вязаныя з прэнгам, альбо скромныя кольцы. Вось ведаеш, вось гэта якія крывіцкія, радзімскія, дрыгавіцкія. Это же эти пояса кто-то делает сейчас или нет? Я. Кроме тебя не... У Беларусі адзін чалавек рабіў, но ён ці то сядзіць зараз, ці то, не ведаю, не буду хлусіць, можа хтосьці яшчэ робіць. Я просто такая аднаасобніцкая цётка, я мала з кім кантактую менавіта наконт працы. Вось, альбо, напрыклад, у сярэднявеччы насамрэч не так часта насілі футра, як мы уяўляем сабе, вось тут вот меха, шкуры. Але з футра і з воўны рабілі вельмі прыкольную штукенцию, якую зараз было бы просто супер насіць. Яны плелі, як бы вязалі такія, як плашчы, футры, плюс воўну, такой поўсць, туды ўстаўлялі вот такими вот пучками, прычым яна могла быць фарбаваная. І это прям такая штучная футра вот с такими вот піпкамі. Это же бы таксама просто была бомба. Альбо вось гэтыя каўняры, якія называліся крызы ў 17 стагоддзі. Зараз это ж можна абыграць вельмі класна, вельмі круто, просто густоўна гэта ўсё трэба рабіць. Да, и тогда это могло бы превращаться в бизнес. А у нас получается, что все чуть-чуть недоделано, и как бы и монетизировать не можешь. Да? И поэтому жалуешься, что нет денег, а на самом деле просто сделай... Потому что я бы с удовольствием пошел на показ какой-то и посмотрел бы какую-нибудь капсульную коллекцию крутую, которая с эстетикой. Прям это круто вообще. Это моя мара. У меня есть даволі шмат строяў, то бок на міні-калекцыю штук на 10 набіраецца менавіта сучасных строяў з элементамі традыцыйнага і гістарычнага касцюму. Просто праблема ў тым, што вельмі складана гэта камусьці втюхаць. Вось. Але, як ёсць, я працую над гэтым. Я працую над тым, каб людзі больш даведваліся. Напрыклад, вот мы займаемся ў тым ліку рэканструкцыяй эпохі паўстання Кастуся Каліноўскага. І для беларусаў гэта ўвогуле, як высветлілася, здавалася б, 19 стагоддзе, блізкая вельмі рэч, знаёмая. А гэта просто непаханае поле, і яны так здзіўляюцца, што, напрыклад, на тэрыторыі Беларусі таксама насілі вось гэтыя чорныя, закрытыя строй з крыналінамі. А все вот эти такие плащи, пальто, вот эти, которые даже в начале 20 века, да? Так. Там сейчас это абсолютно стильные вещи, очень крутые. Так. Я когда сейчас Короткевича много читаю, в последнее время еще больше стал читать, чем раньше. И я понимаю, что его атмосфера, вот эта нуарная, она для белорусов дико подходит в одежде. Вот этот такой нуар, который... Потому что у нас все такое сероватая гамма, да, это... И раньше я ее воспринимал
отрицательно скорее, что типа Мгм. не развили вот мы цвет, да, как бы. А сейчас я понимаю, насколько это эстетская Так, история. Это так. прям... А для одежды это вообще просто... Так. Ну, у гэтым ключы, памятаеш, колер Беларусі, Анімпадыстава. Вось гэта ўсе шэрыя хаты, шэрая зямля, альбо карціны Шкарубы. Шкаруба вообще, это прямо вот оно прям как будто фотография нашей жизни. Так. І гэта супер густоўна, гэта Мгм. супер круто. І Да, и вот... просто патрэбны час і грошы. Да, ну, у меня просто ощущение, что я не вижу движения, вот когда... Ну, сейчас стали появляться вот среди зумеров какие-то люди, которые пытаются делать какую-то модную одежду, Мгм. да, и, может быть, это и приведет к чему-то. Но у нас же нету вот этой преемственности, да, то есть как бы у нас из преемственности там Элема и Так. что там, Марк Фармель. Так, вогуле, гісторыя ў пэўны час перарвалася і всё, пачала да. пісацца нанова. Это точно так же, как для многих история началась в 2020 году. Так, А раньше так. ничего не было. Так, а для некаторых у 1917. Альбо як для аднаго вядомага ўсім персанажа з Вялікай Айчыннай вайны. І ўсё. Я на гістфаку вучылася. У мяне кожны курс быў які-небудзь курс, выбачаюся за тавталогію, пра Вялікую Айчынную вайну. 5 гадоў мы вывучалі Вялікую Айчынную вайну. Праблема яшчэ ў тым, што мы вельмі любім простыя шляхі, простыя рашэнні. І ў гэтай сувязі, напрыклад, мяне вельмі моцна дратуюць, дратуе, мучае тое, што калі заходзіць гаворка пра беларускія, напрыклад, традыцыйныя строі, то мы часта ўяўляем сабе вось гэтыя вот зорачкі, ромбікі, вось гэтую вот всю штукенцию. Я недавно пришла читать лекцию у школку по белорусским традиционным строям на Подляшше. Меня просто запросили, накормили обедом, а я им привезла все свои строи, показывала. Приходжу я в класс, а там стенд имени меня. Там прям такое штука, там моя фотка, і под гэтай Ну, фоткай... ты там уже ікона в этой шкуре. Я не ведаю, можа быць, яны знялі, калі я з'ехала, я спадзяюся. Можа быць, спецыяльна, каб прывеціць. Але на гэтым самым стэндзе былі вось моя фотка, апісанне майго жыццёвага летапісу, а потым унізе былі вось гэтыя вот страшны вот это вот ромбік, сімвал таму заранага поля, сімвал сям'і, сімвал шчасця, сімвал агню, там земля батюшка, огонь матушка. Але гэта ж усё, насамрэч, гэта прафанацыя. Ну, абсолютно. Таму што быў такі чалавек, кацар, які напісаў кніжку, ён не быў нават этнографам. Менавіта ён як бы распрацаваў эскіз вось гэтага дзяржаўнага чырвона-зялёнага сцяга. Ну, не распрацаваў, ён спёр яго з ручніка сваёй там кагосьці, там сястры, цёці, не памятаю. Вось. І ён напісаў кніжку, якая называлася «Беларускі арнамент». І там просто паначапляў вот так вот мыдла, павідла, вось гэтая кабінетная археалогія, кабінетная этнаграфія. Ён прыдумаў, ён напісаў, усё было круто. І это была такая шырока вядомая в узкіх колах белетрыстыка. Але потым, на пачатку 2000-х, калі ўзнік попыт на сваё, хтосьці взяў гэтую кніжку, адкапаў і сказаў: дык вось яны сакральныя веды, я вас зараз навучу, як родзіну любіць, як там вот все эти орнаменты чытаць. І яно гуляе па інтэрнэце па-страшнаму. Мне пішуць людзі, кажуць: Кацярына, вот у мяне тут вот ёсць ручнік маёй бабулі, расшифруйце, што яна мне тут напісала. А прикинь же, еще кто-то даже себе татуировки эти делает. Так. То есть это вообще просто... Так. И при этом ты же, вот когда смотришь, допустим, на тех же... Ну, часто там работали в Скандинавии, да? Ты, когда смотришь у норвежцев, вся эта семантика, это вообще другая, это глубокая история, которая каждому есть подтверждение. Все понимают, о чем идет речь. У нас никто этого не понимает. Так, але спрабуюць надаваць вот Да, но это желание это есть, так. А опыта нет. Притым, што гэтыя ўзоры, яны характэрны для ўсёй, там, я не ведаю, індаеўрапейскай супольнасці. У Егіпце 10-го стагоддзя можна знайсці тунікі з такім же самым узорам, як у нас на традыцыйных кашулях. І я, вось, калі ездзіла, у меня была праграма на телеку яшчэ до 20-го года, «Жывая культура» называлася. Мы ездзілі па розных мястэчках, гарадах, весях, мёртвых вёсках, у Чарнобыльскую зону. І
здымалі пра рознае, пра тое, што ўваходзіць спіс нематэрыяльнай гісторыка-культурнай спадчыны. І вось я, напрыклад, была ў Неглюбцы, адкуль гэтыя гарлячкі, уласна, паходзяць. І я пытаюся майстрых, ну, мне ж для кадру трэба, каб я такую дурачку з пераулачкай іграла. Вось, я кажу, а раскажыце, а як называюцца гэтыя ўзоры? На меня эта тетка так глядит, кажа, ну вот это вот лапа кучерявая, а вот это козел, а вот это козел кучерявый. Я кажу, класс, а что обозначают гэтыя узоры? И у меня такое пытанне ў вачах, ну козел кучерявый, ну что яшчэ? Что я не так сказала? Так, то бок, ёсць, канешне, сэнс у арнаментах, ён быў, але паколькі наше мысленне зараз навуковае, яно практычнае такое, і мы сапсаваныя нашым 21 стагоддзям, мы уже не можам мысліць, думаць тымі катэгорыямі, як раней. Гэта уже не міфалагічнае мысленне. І мы не можем расшифровать их як книжку. Это занадто просто. Вот смотри, я сейчас был в Венеции и снимал там несколько программ. И программа одна, это я по островам Венеции перемещаюсь, там Сан-Микеле, кладбище, Бурано, это где кружева, Мурано, где там, ты даже попробовал стекло дуть и так далее. И вот Бурано, вот где делают эти кружева. Так. Я попал в место, в которое до этого за год только пустили 2 человек. Хозяин. Это самая большая коллекция кружев, историческая. Я сейчас только подумал, что думаю, ты бы там, наверное, сошла с ума. Померла. Я сошел с ума, честно тебе скажу. Я сначала встал так, меня хозяин не хотел пускать. Он говорит, у меня только 1 человек за год был здесь. И когда он увидел, как я рассматриваю кружева, он мне потом сказал, я тебя пустил и показал тебе все только потому, что я видел, как ты смотришь на кружева. А я смотрел на вот такого размера «Тайное вече» из кружев. Это ты просто не понимаешь, как это сделано. И если мастерица один узелок сделала неправильно, все заканчивается, уходит. Это нейросеть, которую ты не можешь нарушить. И вот я смотрю там, да, это семья, которая собирала эти кружева. Это самая большая коллекция в мире. Там платок самого Наполеона, там этот самый кружева Пани Валевской. Там, вот, прямо все натурально. Ты смотришь и понимаешь, что это безумие, которое... Ты возьми студента любого, покажи ему, он начнет это изучать. Что, собственно, и происходит, да? Когда мы говорим про наши там узкие пояса или про вот те пояса, которые ты... Они это конвертируют, они продолжают это, и эти мастерицы сидят, и каждая мастерица знает плетение только одного вида узла, да? И продукт переходит, то есть нету такой женщины, которая знает все 16 видов там плетения. И получается, что это все из века в век, а мы где-то вот потеряли, и главное, что нету никто, кроме тебя, я не знаю, кто бы вот осмысленно начал мне объяснять. Или подтолкнул меня к созданию такого бізнесу. Ёсць людзі, і бізнес быў бы насамрэч прыбытковы. Проста ў яго трэба паверыць, і трэба спачатку навучыць людзей. Таму што, вось, напрыклад, пра гэтыя карункі. Да 19 стагоддзя, дарэчы, людзі не вязалі карункі шыдэлкам, крючком. Вось, плелі іголкай. І я акурат зараз, калі займаюся рэканструкцыяй 17-го, напрыклад, стагоддзя, я плету карункі іголкай. Это страшэнна доўгі працэс. На вось такі кавалачак у мяне сядзе месяцы 3, напэўна. І зразумела, што трэба вучыць гэтаму людзей, каб не адзін чалавек гэтым займаўся, а цэлая куча народу, каб гэта мела хоць нейкі сэнс. Вось. Плюс у дадатак я, напрыклад, са свайго боку, мне так усё цікава, я так усё люблю, мне вось хлебам не кармі, дай паглядзець на якую-нибудь фінціфлюшку, якую я не умею, я не буду спаць, я не буду есці, пакуль я не навучуся яе рабіць. Вось. І таму вельмі часта, это ж кажуць, мультыінструменталіст — это чалавек, які не умее граць ні на адным інструменце. Вот я і мультыінструменталіст таксама. Так. Вось. І ў плане ручной працы я люблю ткаць, я люблю вышываць, я люблю шыць, я люблю там вось гэта вось усё. Просто што гэта настолькі агромністы скарб, што мы яго нашым скудным умішкам не можам просто злавіць і асэнсаваць. А
осознание... Таксама И- ёсць. Именно, я поэтому-то мне и обидно, что у нас есть то, что могло бы стать вплоть до национального бизнеса. Потому что Так. в Венеции, то, что я говорю, и муранское стекло, и кружева муранские, это все национальный бизнес. Это национальная значимость этого. И получается, что у тебя туристов... Представь, в Венеции сейчас было 2 года назад 60 тысяч жителей, а сейчас 33. Так. А туристов проходит 2,5 миллиона за сезон. Ты представляешь, сколько это денег? Так. Сколько эта страна живет за счет этого? Так. А мы почему-то так отбрасываем. Спробуем вышиваць Да, крыжыкам, да, таму да, што да. вось яшчэ такое. Дарэчы, пра крыжык. Таксама пішуць перыядычна людзі, пытаюцца: Кацярына, што абазначае Мгм. вось гэтыя кветкі, ружы, лілеі? Можа быць, ты чуў калі-небудзь, ёсць такая штука, называецца мыльная вышыўка. Это, карацей, вось гэтыя ўсе штукенцы, вышываныя крыжыкам, ружы, лілеі, вінаградныя гронкі, увогуле кветачкі, гэта ўсё здабытак канца 19 стагоддзя. Гэта не архаічная вышыўка, Это гэта еще не моя бабушка не родила. гісторыя. Так, праблема ў тым, што нашыя там пра-пра-пра ў 18-19 стагоддзі яны вельмі класна рабілі розныя рэчы. У іх былі вельмі крутыя скілы. І яны ведалі процьму розных тэхнік, але яны былі працаёмкія. І Так. каб зрабіць штосьці, патрабавалася больш часу, таму што яно як бы доўга. А ў 19 стагоддзі, у канцы 19 стагоддзя ў расійскай імперыі жыў такі дзядзька Генрых Бракар. І ён прадаваў мыла. Мыла, парфуму, прадметы гігіены. Але сяляне не хацелі купляць мыла, парфуму і прадметы гігіены. Яны хацелі хадзіць у лазню там раз на месяц. І у яго была жонка, у этого Бракара, яна была крутая маркетоложка. І яна прыдумала хітрую хітрасць. Яна кавалкі мыла заварочвала, ну не сама асабіста, а на фабрыцы. Яны кавалкі мыла, якое каштавала 1 капейку, сталі заварочваць у схемы вышыўкі крыжыкам, якую распрацавалі спецыяльна нанятыя мастакі. І там былі вось гэтыя ўсе кветачкі, букетачкі, жучкі, павучкі, Неплохой маркетинг для нынешних времен. Так, это як зараз кажуць, калі у нас птушачкі дзюбкамі, то это значыць жаніцьба, а калі хвосцікамі, то это развод. Ну это развод, да. Вось. И то, и другое развод. Так, і вось гэтае мыла проста шалёную папулярнасць набыло, таму што гэтыя вышыўкі можна было лёгка, хутка, проста. Яны былі зразумелыя, яны Прикольно. былі яскравыя. Это когда? Конец 19? Конец 19 стагоддзя. І гэты род вышыўкі, як на мне зараз, ён і набыў назву бракараўская вышыўка альбо мыльная вышыўка. І вот зараз шукаць сэнсы ў гэтых вось узорах, распрацаванымі спецыяльна наёмнымі супрацоўнікамі, гэта ну просто ну трошачкі ненавукова. У меня выстаўкі перыядычна ладзяцца маіх строяў, і мне кожны раз трэба запоўніць спецыяльны такі фармуляр, колькі каштуе моя выстаўка. І гэта галоўны боль, таму што я не ведаю, як мне ацэніць гэтую всю штукенцу, колькі каштуе там одна кашуля, якую я паўгода вышывала, і там 2 мільёны крыжыкаў. А они вот так и оценивают по количеству труда вложенного, Так. до человека часов. Акурат гэта атрымліваецца вельмі дорага. У нас людзі, ну, не ўсе, я не абагульняю, але шмат хто просто не разумее, колькі працы укладаецца ў гэтыя ўсе рэчы, і там тое, што гарлячку за пару гадзін можна сплесці і потым набыць там за 200 злотых, не ведаю, колькі гэта ўжо ў рублях, на жаль. А кашулю я буду, калі вось недавно апошняя моя кашуля, традыцыйная, не глюбская акурат, я яе вышывала паўгода. Зразумела, што з перапынкамі, таму што ў мяне яшчэ ёсць іншыя працы, там дзеці, бальнічка і гэтак далей. Але паўгода працы, гэта ну, безліч гадзін. Адну сваю кашулю калінкавіцкую, супер багатую, там крыжыкі 1 на 1 міліметр, і там іх безліч. Я палічыла, у сярэднім там па 2 мільёны тых крыжыкаў будзе. Я вышывала 3 месяцы, і там у мяне акурат быў свабодны час, гэта было лета, і амаль без продыху ты 3 месяцы сидзіш і вышываеш одну кашулю. Ну і колькі это можа каштаваць? Может стоить дорого, и более того, я знаю людей, у которых на это есть деньги, потому что
это вещи, которые передаются из поколения в поколение, потом семья. Это так это работает во всем мире. Так, а у нас гэта паляць. Вось, таму я зараз на замову, не працую, я не Потому паспяваю. что на это уходить будет Так, всё то бок время. гэта мусіць быць справай жыцця. Вот у мяне і зараз ёсць мара, калі-небудзь я зраблю сапраўды дэфіле, і класна, было бы класна яго пакатаць па розных месцах, але ізноў жа гэта патрабуе кучы мадэлек, візажыстаў і так далей, і так далей. Вось. Але можна ляжаць у гэты бок. Да. Когда ты считаешь, вот если мы берем Беларусь, да, то есть мы отлепимся от этой русской империи. Когда был период, когда вот как можно назвать, наверное, модная одежда, тогда что же была модная одежда? Когда модная одежда в Беларуси вот расцветала, как бы. Вот был же период какой-то, когда прям тут уже что-то... Гледзячы, які сацыяльны пласт мы бярэм. Таму што какой-нибудь средний, условный. Сярэдні. Я думаю, што я бы назвала конец 16-го, пачатак 17-го стагоддзя. Можа быць, нават 16-е, 17-е. Таму што гэта быў росквіт ввогуле, калі мы бярэм залаты век, так званы Беларусі, гэта быў росквіт гандлёвых сувязяў, гэта былі часы рэфармацыі. У нас жанчыны на ўсіх гэтых партрэтах, яны цалкам у еўрапейскіх строях. Да, конечно, все правда. І гэта тыя часы, калі традыцыйныя строі, сялянскія строі сталі вычэпліваць са шляхецкай моды сабе розныя здабыткі, перапрацоўваць. Напрыклад, зноў жа, у прыватныя такія гісторыі сыду слова «андарак», якое абазначае традыцыйную беларускую спадніцу. Это ж нямецкае слова «унтеррок», якое акурат абазначае паясное адзенне ў шляхецкім строі. Альбо, напрыклад, вось гэтая кашуля, якую я вышывала 3 месяцы, у якой там 100-500 крыжыкаў, у яе яна прататып з калінкавіцкі строй, самы багаты ўвогуле, такі самы статуарны, супер-пупер працаёмкі строй, і ў яго вот такі вот каўнер, такі... Вось. Таксама багата вышыты, часам гэтыя каўняры маглі апранацца адзін на другі, на трэці, быць здымнымі, яны называліся надзяванцы альбо начапанцы. Так вось, гэты каўнер, напрыклад, паходзіць з шляхецкага строя вось з гэтай самай знакамітай накрухмаленай крызы. А чаму? А таму што Калінкавічы — это арэал, дзе уладальнікамі гэтых земляў былі радзівілы. І, карацей, сялянкі, хутчэй за ўсё, глядзелі на гэтых цётачак, якія ў канцы 16-го, першай палове 17-го стагоддзя, і на дзядзенек, якія хадзілі з гэтымі каўнярамі. Зразумела, што яны іх там не крухмалілі, не рабілі. Я вот крызы таксама раблю. Это 7 метраў тканіны. Вот такая вузкая полоска, 7 метраў. Складаеш, і кожны раз яе трэба крухмаліць, кожны раз фармаваць кожную складачку асобна. Гэта цэлы дзень працы на адзін каўнер. Понимаешь, что мы сейчас говорим про Калинковича? Так, а цёткі з Калінкавіч насілі гэта на сабе ў межах сваіх кашуль. Вось. І гэта акурат 16-17 стагоддзе, калі яны вось гэта вычапілі ў свой строй. Все гэтыя гарсеты, камізэлькі, кабаты, это все таксама пришло. А когда был вот в историческом периоде, когда был последний какой-то всплеск моды, которая именно на нашей стране? Цяжка сказаць. 18 стагоддзе гэта ўжо хутчэй заняпад, таму што там безліч войнаў, просто ўсё выпаленае поле. А вот конец 19-го, когда такая либерализм... Конец 19 стагоддзя гэта у нас акурат пачатак зацікаўлення менавіта традыцыйнымі строямі, традыцыйнымі касцюмамі жаночымі. Ці можна лічыць гэта модай? Складана. Але нават у шляхецкія строі адбылося такі адваротны працэс пранікнення. Сялянскія строі пераходзяць у строй шляхты. Тая ж самая там Алаіза Пашкевіч, цётка, якая сфотканая у традыцыйным строі. Існавалі нават сукенкі, пашытыя ў атэлье, якія насіліся на гарсеты, але яны былі зробленыя як стылізацыі традыцыйнага строю. Так, вось. Магчыма, вось гэта можна назваць такім усплёскам апошняй... Беларусы былі моднікамі? О, так.
Ой, Янка Купала, напрыклад. А, да, Мой кстати. любимый Янка А он что, Купала. на фотках он такой прям У яго красавчик. нават ёсць фотачка, дзе ён ляжыць на канапе ў рэдакцыі нашай Нівы ў шкарпэтках, а шкарпэткі з падвязкамі, каб не спаўзалі. То бок всё чын-чынаром, акуратненька зроблена. І ён жа ўвогуле, ён быў бедны, ну, адносна, канешне. І калі нават на бровары працаваў, яшчэ не стаў знакамітым паэтам, пра яго ўсе казалі, што ён нейкі франтаваты, таму што ходзіць там гальштучак, вось гэтыя вусікі, моднік. І шмат хто быў такім моднікам у свой час. Да і нават да самай смерці, па сутнасці, Купала хадзіў вельмі так якасна апрануты. Я когда читаешь Короткевича, вот ощущение, что он сам хотел, чтобы все были такие стильные, как бы. У него прям это прям в каждой строчке ты чувствуешь. Так. Даже обедневшая шляхта, это даже она описывается как такая... І ён... Я лічу, што Караткевіч это ўвогуле прарок усяго, і у тым ліку і моды на Беларусь, на вось гэтую выкшталцоўную, высокородную. Ну, представь, он до сих пор работает, его механизмы, то есть до сих пор это так. Так. Может быть, это была свайго роду, не ведаю, сублімацыя, каб у савецкія часы ты не мог сабе дазволіць хадзіць так, як хацеў. І ён гэта ўсё ўвасабляў у сваіх творах. Да, напэўна, так. Абсолютно. Вось. Таму, як бы, 20-е стагоддзе нам паламала, канешне, ўсё на свеце. Захаваліся яшчэ сведчанні, вось зноў жа, вяртаючыся да неглебскага строю, я кажу, я магу доўга пра гэта ўсё расказваць. Жанчыны там насілі цікавыя такія хусткі на галаве, яны называліся, прычоскай гэтая хустка называлася куца. Валасы у такі валік скручваюцца, валік вось тут усталёўваецца, потым каптурык надзяваецца, а зверху хустка павязаная такім спосабам, што патыліца закрытая, а тут як такі дом на галаве. І вось у 30-е гады жанчыны яшчэ па поўнай праграме хадзілі ў сваіх гэтых традыцыйных строях, але, напрыклад, прысядачель калхоза іх выганяў з палявых работ, каб яны пераапраналіся. А чаму? Таму што у гэтых купсах жанчына не можа нармальна схіліцца. Яна заўсёды нясе сябе, у яе выпраставаная спіна. Так. І зразумела, што корпацца там у бульбе ці бураках з куксай нязручна. Іх адпраўлялі, каб нармальныя баваўняныя хусткі. Скажи, если бы у тебя была возможность сейчас оказаться в каком-то 10-летнем периоде, и чтобы поизучать белорусскую моду и так далее, какую бы ты выбрала вот эти 10 лет? Из какого века? 1860-е, напэўна. Бо мне вельмі цікава паглядзець на сялянскую, у першую чаргу, як гэта не дзіўна, моду тых часоў, таму што мы займаемся рэканструкцыяй паўстання Каліноўскага. Я ведаю, як выглядала шляхта, мужчыны, жанчыны, але вельмі мала сведчанняў захавалася адносна таго, як выглядалі сяляне. Іх малявалі на розных карцінках. Этнографы ўжо ездзілі, але гэтыя ўсе карцінкі, там такія віктарыянскія жанчыны з віктарыянскімі фрызурамі, ў віктарыянскіх гарсэціках, і гэта, ну, напэўна, не зусім карэлюецца з гістарычнай рэчаіснасцю. Однажды у меня друг, очень известный музыкант украинский, он спросил, слушай, а что у вас пели в 50-е? Я не знаю, что мы пели в 50-е. Я не знаю, я даже не могу найти эти песни. Ну, был же какой-то репертуар популярный, могу модный. Рассказать. Расскажи. Чаму магу? Таму што у мяне захаваўся спеўнік, які быў напісаны для маёй бабулі, яе сяброўкай, прычым напісаны быў у 45-м годзе ў Берліне. У мяне бабулю угналі ў Германію, яна была ў Равенсбрюку в канцэнтрацыйным лагеры, і потым яе вызвалілі. Вось. І вось гэты спеўнік умяшчае ў сабе ультрамодныя штукі тагачасныя, кшталту кукарача, альбо Но это все-таки пришедшие. Катюша, так. Былі песні такія, я бы сказала, остербайтерскія, то бок кшталту «А мы в Берлине подмываем полы богачей». Штось такое цікава было бы даведацца пра мелодыю. Это мы не знаем. Да. Вось, былі песні адказы, напрыклад, «Ответ пограничника Катюши». «Ветер дальний чуть колышет травы, на границу
упала ночь То есть темна. на ту же музыку, но ответ... Так. А яшчэ цэлы пласт быў песень, я іх называю лагерныя песні. Чаму лагерныя? Таму што да гэтых часоў, прынамсі да майго дзяцінства, гэтыя песні спяваюцца ў піянерскіх лагерах. Вось гэтыя ўсе слязлівыя песні пра то, як все померли, што яна там памерла, он прыйшоў на яе магілку, в притоне много вина, там пьют бокалы до дна, звучит разбитый рояль. И над сыновьей могилкой повесился сам прокурор. Так. У церкви стояла карета, букет был приколот из роз. Вот это вот все аккурат там змяшчаецца. Для мяне была просто, супер знаходка. Я знайшла гэты спевнік у дзяцінстве на лецішчы. У нас лецішча старое яшчэ з пачатку 50-х. И там была куча всего. Обрати внимание, вот эти... реминесценции на песни, да, они пошли только уже там в конце 20 века. Так. А до этого они почему-то ничего оттуда не пришло. Так что это за фигня опять? И что же? Тому что народное это, может быть, и заховалось, хотя так само не факт. Не факт. Так. Не факт, что в том виде... Абрадовые песни заховались традыцыйныя, якія спявалі для выпадка. Да, Вось. І іх просто этнографам не спявалі, напрыклад. Вот прыязджае этнограф улетку і кажа, а якія у вас песні спявалі на каляды? А бабусі яму не праспяваюць на калядныя песні, таму што, не той час. А ў іх міфалагічнае мысленне яшчэ. А шляхецкая ўся гэтая традыцыя, культура, яна ж перарвалася. Той же самы ягелонскі рукапіс, полацкі шытак 17 стагоддзя. Стары Ольса вось зрабіў некалькі твораў і ўсё, як бы. А еще, понимаешь, вот ладно, там, 50-е ты так уже навскидку бросил, а 30-е годы, когда еще Беларусь была не, как это сказать, не под вот этим вот дремучим совком, да, там же должна была бы какая-то другая эстетика быть. У нас был жид, можно было замовить апельсины, ананасы, 30-е годы, и ты такой... То есть так было? То есть так. И тебе привозилось к Новому году или к Рождеству, точнее, тебе привозилось откуда-то из Америки, Аргентины. Так все-таки это все было? То есть мы думаем, что там все лаптем щи хлебали. Было, конечно. Плюс люди ездили в Америку на заробки, копили на домы, приезжали потом назад. Ладно. Яны просто не разумелі, што іх чакае. У мяне датычна вось гэтых усіх прикольных гісторый у маёй бабулі была сестра Ядвіга, бабуля Марыя Таісія і 3 браты. Я іх слаба памятаю, але мы іх назвалі не дзядулі, то бок мае стрыечныя дзяды, а дзядзі. І вот быў у мяне дзядзя Рема, дзядзя Гера і дзядзя Ольця. І потым уже я вырасла, стала дарослая і даведалася, што это былі Геральт, Рамуальд і Ольгерд. Вось, это да пытання, куды што знікла, потому што бабуля ніколі пра гэта не казала, пра гэта нельга было казаць. Калі мы кажам пра традыцыйны строй, колькі ўсяго ў печках спалена было. Калі пра музыку, то колькі дуднікаў, лірнікаў было вынішчана просто, як асоциальные деклассированные элементы. Да, видишь, мне вот сейчас Догушев открыл глаза на лирников, и я прямо у меня сразу в голове, что можно выстраивать произведение какое-то на это. Потому что мы об этом, не знаем. Если брать массив, люди не понимают, кто такой лирник. Ані з поля, ані з лесу, з поля, ані з лесу, толькі з речки невялички, речки невялички. Кто такой Дудар? И Дудар, кто такой, да, абсолютно. Все кажут Дудар. Дударев. Так, потому что все ведают Дударева, и никто не ведает Дудара. Нават Олеся Дудара, поэта. У Купалы есть верш. На кургане, над Вечным, под осиной вековой сел Дудар, согнувши плеши с похивелой головой. Видишь, Мулявин, человек для Беларуси пришлый, даже он понимал, что гусляр, да, это нужно продвигать, потому что это есть некий знак национального идентичности, да. И почему человек, который приехал там с Урала, он понимал, а мы почему не сейчас это не... Все нам вось эту лоботомию некую зрабілі, так. І зноў жа у тую ж самую капілку гісторыя з цымбаламі. Атрымліваецца, што у кожнага савецкага народа мусіў быць свой традыцыйны інструмент. І проста
так супала, што быў Жыновіч, які насамрэч не Жыновіч, а Жыдовіч. Так? Абсолютна все класна і окей, но ён взяў дыятанічныя вось гэтыя традыцыйныя цымбалы і зрабіў з іх акадэмічны інструмент. Да. И усё, и теперь А венгры оказались умнее. Они его оставили в этом поле, Так. и сейчас рок-музыканты вжаривают так на этих цимбалах, что просто капец. Ну, А мы... в маім калектыве таксама цымбалістка Ну. ёсць, яна вжарывае Ну. таксама ўсім. Все потым ходзяць і кажуць, а што гэта такое? Да. Это, понимаешь, мы просто не... Как это сказать? Мы почему-то тянем вот этот багаж, который нам совки насадили, как бы объяснили нам, что это вот правильно, и мы что-то тянем его. Уже бросьте, переосмыслите вы цимбалы. Ну, так. Почему у тебя хватает ума переосмысливать, а у Жиновича нет? Не, ну ён перасэнсаваў Ну, он просто, так, насколько што, як мог, бы, да. Просто што гэта забіла іншы інструмент. Да, В першую чаргу да. дуду, конечно. Дуду, конечно. Дуду і ліру. Так. Дуду вообще убила. То есть, Так. а лиру, если бы Мулявин не использовал, то мы вообще, наверное, ее не видели никогда, даже не знали бы, как это выглядит. Мы бы думали, что лира — это которая у греков. Так. Мгм. Да, і пры тым, што гэта не, цалкам такі натуральны інструмент для ўсяго еўрапейскага крутой, рэала. да, там, он крутой, ці гэта ну, хардзі-гардзі і гэтак Это далей. вообще, это прямо сейчас приложение для этого инструмента, дофига где. Так. И я еще удивляюсь, почему так мало его там, допустим, мало переосмысливают с точки зрения даже электроники его, да. Я думаю, что это к этому придет. Дорага замаўляць. Я сабе замовіла, вось чакаю, калі прыйдзе, буду іграцца. Сколько стоит? Ну, такая нормальная за, больш за $1000. Ну, там Вот. ручная работа, все. Так. И я, Можна сказать, что очень зрабіць звучало. сабе, это, дарэчы, таксама прикольны стартап. Можна раздрукаваць сабе на 3D-прынтары такія, як эти, кліксы, такія штучкі, якімі пераключаюцца рэгістры, і з фанеркі выпіліць корпус. І, ў прынцыпе, яна будзе граць. Так. Я нават бачыла такую ліру, зробленую з фанеры і пластыку. Вось. Таксама можна зрабіць. Ліру в мас. Не хотел трогать тему, которую ты, как это сказать, решила, которая поделиться с людьми, со своей болезнью. Очень, очень многим это помогло. Потому что это прям, вот эта доверительность. У меня мама пережила рак, у меня куча друзей пережили рак, кто-то не пережил рак. И я понимаю, что им не хватало вот этого доверительного разговора. Да? Они даже многие не верили, что это может в публичном поле высказывать. Так. И вот 5 пунктов, как пережить такую историю. Я пачну з таго, што ў кожнага яны свае, гэтыя 5 пунктаў. Я магу падзяліцца толькі сваімі пунктамі. Самы, напэўна, галоўны у мяне, ён і натхняльны, і наадварот. Гэта асэнсаванне таго, што жыццё мае канец, і трэба жыць так, каб no regrets, без шкадаванняў, каб шмат што паспець, каб паспрабаваць тое, чаго ты ніколі не рабіў, ці што ты хочаш зрабіць. Другое, гэта працаваць, не класціся. Вось гэта, мне падаецца, вельмі такая сумная гісторыя, калі чалавек занураецца ў хваробу, кладзецца, яго потым вельмі цяжка выцягнуць з гэтай хваробы. Вось. Трэцяе, як гэта перажыць, спрабаваць знаходзіць радасць у тым, што даступна. Я сапраўды, я спецыяльна вышуквала гэтыя радасныя нейкія моманты. Ветрык павеў яго, лісцік, прыгожы матылёчак прыляцеў да мяне на балкон. То есть здесь и сейчас. Так, вось гэты Carpe diem, так, лаві момант. Вось ён акурат мусіць прысутнічаць. Вельмі класна, калі ёсць падтрымка блізкіх людзей. Гэта суперважна, нават чыста фізічна, таму што я, напрыклад, не сыходзіла на бальнічны падчас, нават пасля аперацыі, пасля хіміі, на радыётэрапіях. І было, цяжка, фізічна цяжка. Былі моманты, калі на хіміі ты ляжыш пасля працы, атрымала хімію, пайшла, адздымалася, хай
так отздымала, оторжалась там з Посмела, дудзінскім да. зуём. Вярнулася дадому, цябе ванітуе, і муж мяне проста вынасіў на руках у прыбіральню. Вось. І яшчэ адно, і гэта таксама мой асабісты рэцэпт, не трымаць усё ў сабе. Я выкарыстоўваю часам, можа быць, занадта, але мне дапамагае соцсеткі ў якасці психотерапевта. Нет, это мне было бы очень полезно. Тут даже разговор не совсем про эмпатию, а потому что ты понимаешь, что да с тобой может такое в любую секунду произойти, и ты думаешь, как человек прожил, как прошел он путь, Так. значит, и я смогу пройти. Так. Плюс тэма раку, яна ж вельмі моцна табуяваная да гэтага часу. І ягоных праяваў. Вось Да. да гэтага часу, напрыклад, у беларускай мове няма слова грудь. Ёсць грудзі і ёсць цыцка. Да. І калі я пішу, што ў мяне там няма левай цыцкі, ці кажуць, фу, как ты непрыгожа з'ясняешься. Вось. Так яно мусіць быць. Альбо вот зараз у мяне гармонатэрапія, і гэта таксама такі складаны перыяд лячэння. Ён не бачны можа быць, там, плюс 10 кілаграм бачныя, ладно. Вось. Але гэта ўплывае поўнасцю на ўвесь арганізм жаночы. І пра гэта таксама людзі баяцца казаць. Яны баяцца казаць пра тое, там, што вот у мне 40 годзікаў, а у мяне уже 3 гады менапауза, якая там пастаянна... Да слушай, про менопаузу даже упоминать не могут. То есть мамы про месячные девочки мне рассказывают. Дремучесть. Так, абсолютно. У мяне ёсць знаёмая, якая захварэла практычна ў той же самы момант, што і я. І яна нікому не казала, што ў яе рак, таму што баялася, што хтосьці скажа, што сама вінаватая. Яна парык сабе замовіла такі самы, як яе валасы, плюс гэта яшчэ было ў Беларусі. І яна хадзіла на хіміятэрапіі, ляжала там пад кропельніцамі гэтымі чырвоненькімі і беленькімі, а яшчэ ў іх у палаце, яна расказвала, стаяў целек, які немагчыма было выключыць. Я калі на хіміятэрапіях ляжала, у мяне лёгкі рок там граў, как-то Pink Floyd, там Creedence Clearwater Revival, штосьці такое. А ў яе Лука вяшчаў з целека, і яна вось мала таго, што... Доктор Лука. Да, і ён там на ўсіх гэтых народных сходах вяшчае. І это страшна, што людзі не могуць гэта сказаць. У мяне была вучаніца ўжо тут, у Беластоку, строй шыла. Я памятаю, аднойчы у яе выпадкова з торбы вылецелі лекі, уколы, такія самыя, як коляць мне ў жывот. Вось. І яна іх вельмі хусенька так хоп-хоп-хоп і схавала, каб, не дай Боже, ніхто не ўбачыў. Нельга так. Это ўсё як бы... То ще здажа, як кажуць палякі. Shit happens. У гэтым плане мне вельмі моцна дапамагае ўключэнне рэжыма робата. Калі вайна, я памятаю, пачалася, мы былі ў Кіеве, у нас, зразумела, рахункі заблакаваныя, нічога, нікога, ні машыны, нічога, як ввогуле што рабіць. Мяне мой калега з Белсата ўзяў да сябе ў машыну, не мяне, усю мою сям'ю, мы ззаду ехалі 4 чалавекі, без нічога, без там цёплых адзежак. У мяне толькі у дачкі скрыпка была на плячах. Мы мяжу пераходзілі, як у тых фільмах пра вайну, восеньскія палітоны, снег, мароз і скрыпка. Вось, і дзеці плачуць. Страшна, насамрэч, это я зараз іранізую, тады гэта была гуманітарная катастрофа проста. І вось я памятаю, як я свядома ўключаю рэжым робата. Думаю, так, не плакаць, не стагнаць, не скардзіцца, нічога такога, ніхто, акрамя мяне, зараз гэтую праблему не вырашыць. І всё, я так папёрла. І на пачатку хваробы таксама. Вось мне ўчора было 4 гады з моманту першай аперацыі, калі мне аднялі ўжо маю эту цыцку левую. Вось, я памятаю, што я проста свядома накидала сабе план, што я мушу рабіць. Прычым у гэты план уваходзіла ўсё. Ад прыгатавання ежы да там пакупкі сабе піжамы ў бальніцу, ад, я не ведаю, наведвання бацькоўскага схода да таго, што я буду вышываць. І я па гэтым плане ішла, і гэта вельмі моцна дапамагае. Можа быць, яно не дае часу на рэфлексію, але часам здараюцца такія моманты, што і дзякуй Богу, што няма той рэфлексіі. Вось, таму Долго, ты сейчас смотришь назад, долгий этот процесс? Так. В голове у тебя осталась длинная история? Так, і трохі напружвае, што яна яшчэ заканчваецца. Я недавно кажу, доктор, колькі мне яшчэ хадзіць з гэтымі гармонамі, уколамі ў жывот, мне это все. Ладно, уколы в живот, но просто што яно ж, як бы весь арганізм твой, як бы карёжыт. Яна кажа, гадоў 7,
7-8, я думаю, блін. Ну, але з іншого боку, калі на гадоў 7-8 яшчэ разлічаны гэты курс, значыць, ёсць надзея, што гадоў 7-8 я яшчэ трохі пакапчу гэты свет. Вопрос предыдущего гостя, который тебе задает. Ага. Что ты говоришь себе сегодняшней из будущего плюс 10 лет? Ляг, отдохни и послушай, что я скажу. Як спявала гурт Агата Крісті. Вось, я думаю, што хутчэй за ўсё я сабе скажу потым тое, што я сабе сказала зараз той 10-гадовай даўніны. Забей. Ну, ляг и отпочни, а у меня это не отрымліваецца. Ну, это даже у всех проблема. Да, як на спидах, так, весь час у меня рейву презентация. Но может это и вытаскивает? Может быть. Я думаю, что працаваць над сабой у першую чаргу, але не забывацца пра адпачынак. Вось, калі я праз 10 гадоў яшчэ буду ў здаровым розуме і цвёрдай памяці, напэўна, я бы сабе сказала, што лаві момант так, як ты робіш зараз. Да. Скажи, а што для тебя вкус счастья? Для мяне гэта, напэўна, якая-небудзь скумбрыя, зробленая на вогнішчы, а побач стаіць намёт, а я сяджу на беразе рэчкі, і, напэўна, гэта Нёман. Я так сумую па Нёмане. І вось я гляжу на гэта ўсё, як хвалі плывуць, як праплывае труп майго ворага міма. І А дзе-то в чым? Ой, у чымсьці вельмі простым. Нейкая такая свабодная сукенка, каб нічога мяне не сцісняла рухі. У меня ввогуле ёсць такая мара. Я вот, калі дажыву да старасці, я буду такая старая склочная бабка. Я буду сидзець у крэсле, гайдацца, курыць файку. А вакол мяне будзе куча маладых хлопчыкаў, якія будуць глядзець мне в рот, а я им буду розныя жыццёвыя гісторыі расказваць. Вы жыцця не нюхалі, я вам зараз раскажу. Вось. І вот это, напэўна, для мяне смак шчасця. Каб былі там дзеці, ну, каб яны самі сабе гатавалі пажадана, вось, прынеслі мне вось гэтую А что ты ешь в этот момент? Я попиваю винцо. И винцо, а скумбрию ждешь, когда дожарится, да? Так, вдыхаю смак, пах, может быть, я ем які-небудзь сырык. Я, насамрэч, вельмі, як бы, такая не пераборлівая ў ежы. Калі ў мяне ёсць пара арэшкаў, пара кавалкаў сыру и чырвонае сухое, то мне гэтага дастаткова для шчасця. Спасибо, Катя, что ты была со мной. Дякую, что ты съела эту пасту. И что ты даешь вот этот вот такой положительный импульс, от которого хочется жить. Дякую, вялікі. Мне было вельмі прыемна. Катя хорошо знает историю костюма, да и вообще историю. Потому что, когда ты изучаешь костюм или изучаешь музыку в прошлом, то ты изучаешь одновременно и наше прошлое. И может создаться у вас иллюзия, что мы говорили о прошлом. Но мы говорили не о прошлом, а о будущем. Мы говорили о том, что можно сделать, опираясь на то знание, которое, например, есть у Кати. И, может быть, мы что-то сможем увидеть неожиданное, такое неожиданное, чего мы не видели еще в производстве белорусов. То, что белорусы смогут переосмыслить из нашего прошлого, которое для нас неизвестно. Наше прошлое мы знаем плохо. И с этим стоит признаться. Если мы признаемся, то мы будем знать его лучше. И это во многом поможет нам в будущем. Но если вы меня потеряли, а где-то на кухне ко мне приходит очередной гость, очередной сильный, умный, чуткий и понимающий белорус или белоруска, которые рассказывают вам что-то очень важное и дают очень полезные советы. Если вы не поняли, о чем я говорю, то пересмотрите еще раз программу. Все, обнимаю. Пока.